Прывітанне, даражэнькія! Першая беларуская медытацыя заклікае вас да адпачынку. Уяві, жнівень, ты у вёсцы. Мінуў доўгі працоўны дзень. Ён быў спякотны, насычаны. Тваё цела адчувае ўсю працу, якую яно зрабіла, а зараз, увечары, яно выдыхае, расслабляецца, адпачывае. Жнівеньскае вечаровае паветра цёплае, пяшчотнае. Яно лашчыць тваё цела так далікатна. Яно мае непаўторны водар. Багаты, салодкі, удзячны. Асабліва ярка гэты водар адчуваецца, калі сонца садзіцца і жнівеньскае дымкавае паветра акутвае дамы, дрэвы, людзей. Мякка кладзецца на палі, як пухнатая коўдра. Ты сядзіш у яблыневым садзе, назіраеш усю гэтую прыгажосць, дыхаеш цёплы насычаны водар сталага, празрыстага белага наліву. Якая асалода надкусіць яго. Цёплы сок цячэ па барадзе, руках. Ты спяшаешся яго спыніць, дужа задаволены смакам сталага яблыка. Глыбока удыхаеш водар гэтага летняга вечара. Як прыемна цёплы вецер песціць тваё цела. Здаецца, шчасце чалавека было народжана ў падобны дзень. Ты дакладна ведаеш, што твае продкі бачылі такія жнівеньскія вечары. Яны адчувалі тую ж асалоду, як і ты. З сваіх твараў яны змывалі стому студзёнай вадой. Дазвалялі сабе адчуваць багаты смак спелай садавіны. Глыбока ўдыхалі свежае вечаровае паветра. Хадзілі басанож па мяккай прахладнай траве. Яны працавалі, марылі, гатавалі смачную ежу, будавалі дамы, кахалі, гадавалі дзяцей. Такія разнастайныя гісторыі, характары, і ўсе яны аб'яднаны адзіным родам. Яны твае, родныя. Увесь свой досвед яны даравалі табе. Ты адчуваеш бясконцую падтрымку ўсяго свайго рода. Ты адчуваеш неверагодную моц. Столькі чалавечага досведу за тваімі плячыма. І гэты досвед ёсць у цябе, каб аблегчыць той шлях. Усё, што дасягнута тваімі продкамі, ужо тваё, ужо перададзена табе. Гэта магутны скарб, і ніхто яго не зможа забраць. Тваё прызначэнне не паўтараць шлях сваіх продкаў, а пашыраць гарызонты свайго рода. Набываць новы, свежы досвед
ты папаўняеш скарбонку гэтага досведу. Пакладзі туды тое, што сапраўды любіш, чым захапляешся, што напаўняе цябе сэнсам, надае упэўненасць. Крок за крокам гэтая скарбонка абавязкова напоўніцца. Рабіць памылкі — гэта не страшна. Гэта твае крокі па нязведанаму шляху. І твае продкі, і будучыя пакаленні ўжо зараз удзячны табе за тое, што ты асвойваеш гэтае нязведанае, за тваю адвагу, за кожную памылку, за кожную перамогу. Яны адчуваюць твае эмоцыі і штораз збіраюць свае агульныя магутныя сілы, каб падтрымаць цябе, надаць надзею, веру ў сваю моц, прагу ісці свой цікавы і непаўторны шлях. Не хвалюйся, не падганяй час. Назапашвай выдатныя моманты, каштоўныя ўрокі. Напітвайся такімі ціхімі, цёплымі вечарамі, як гэты. Зараз ты ўдзячны знаходзіцца тут. Адчуваць гэтую падтрымку, гэтую магутную сілу. Назіраць заход сонца, які назіралі твае продкі. І дакладна ведаць, што гэта сонейка усміхаецца таксама пяшчотна табе, як і ім шмат гадоў таму. Лёгкасць разыходзіцца ад самай тваёй верхавіны да кончыкаў пальцаў. Ты дыхаеш павольна і глыбока. Удох і выдох. Удох і выдох. З кожным выдохам твоё цела адпускае стому. З кожным удохам насычваецца свежасцю. Прымае сённяшнія падзеі, гатуецца да новых, з якімі табе пашчасціцца сустрэцца заўтра. Дазволь свайму целу адпачываць і ўсю ноч аднаўляцца да новага раскошнага дня. До сустрэчы.